Хвала Христу. Час ад часу нехта ў мяне з людзей пытаецца, калі мы не посцімся ў пятніцу, ці это нешта страшнае, ці не. Нібыта гэта практыка, традыцыя, не вынікае з Евангелія, з вучэння Христовага. Это традыцыя касцёльная, прычым выключна каталіцкага касцёла, лацінскага абраду пераважна. І я калі чуў такія пытанні, заўсёды такое мешанае пачуццё меў. Таму што з аднаго боку, я ніколі не бачыў трагедыі ў тым вялікай, што нехта там у пятніцу не папасціўся. А з іншага боку, за гэтымі пытаннямі мне часта адкрывалася нейкая, так нібы падсвядома крыху іншая тэма. Ну добра, не будзеш ты пасціцца ў пятніцу, а што ўзамен? А ўвогуле пасціцца ты здольны? Ад нечага адмаўляцца ты здольны? Ісці на нейкія ахвяры ты здольны? Ладно, пытанне не ў самой пятніцы. Няхай будзе не ў традыцыі пытання, а ўвогуле, пост это нейкая вартасць, евангельская вартасць старога запавету. Это нешта важнае. І часта я бачыў, што вось за гэтымі тэмамі, што мы не можам пасціцца ў пятніцу, там крыецца зусім іншае. Мы не можам, не хочам і не будзем ніяк пасціцца. Я разумею, калі, напрыклад, там у пратэстанцкіх цэрквах у некаторых там блізка няма такой практыкі па пятніцам пасціцца, але ёсць патрэба, веруючыя людзі згаджаюцца разам там на хлебе і вадзе, там цэлы дзень пасціцца ці даўжэй пасціцца. Там проста не пытанне пра пятніцу, але сама практыка ёсць. І падобна, калі, напрыклад, мы часам кажам, што нам не падабаюцца там старыя традыцыі. Мяне асабіста, многія нашыя практыкі, такія традыцыйныя, нашыя каталіцкія, яны і злуюць недзе ўнутрана. І з нечым я там не згодны з такімі ці іншымі практыкамі. Але добра. І падобна. З тым і тым ты не згодна, а што ўзамен? То і тое маліцца не буду. Добра, а што будзеш маліцца? І частенька я чуў, калі такія тэмы падымаліся, такога роду нейкія бунты, то ці нейкая нязгода такая ўнутраная, то это не так, што мы адны практыкі рэлігійныя ці духоўныя мяняем на другія практыкі. Не. Это, як правіла, я не магу там маліцца, не хачу, не згодна, не магу пасціцца, і ў выніку проста нейкая пустэча такая. І сучаснае пакаленне, яно не разумее, не згоднае са старэйшым пакаленнем і мае на это право. Але што ўзамен? А ўзамен нічога. А ўзамен проста раздалбайства, лянота. І такую карціну я частенька назіраю. Это я пра тое, што ахвярнасць, яна так ці інакш, як бы яна праяўлялася, ахвярнасць у выглядзе малітвы, пастоў, нейкага радыкалізму, нейкай сілы волі, яна сама па сабе ахвярнасць мае вартасць. У тым ці іншым выглядзе. Это такая рыса духоўная, проста чалавечая, которая сама ў сабе нешта нясе. Вось этой рыса ахвярнасці. І няма жыцця духоўнага там, дзе людзі няздольныя да ахвярнасці, няздольныя плаціць цану, там няма ніякага жыцця духоўнага. І ў кантэксце гэтай тэмы і гэтага разважання пра ахвярнасць мне сёння трошку дзіўна прагучалі словы Хрыста у Евангеліі, дзе Христос кажа, цытуючы прарока Осію, кажа: «Міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць міласэрнасці хачу, а не ахвяры». І гэта для мяне такі эпізод, который з'яўляецца добрым прыкладам, і ён паказвае, як важна цэласна глядзець Святое Пісанне. Калі мы не ведаем іншых тэкстаў Святога Пісання, іншых гісторый, то можна зрабіць выснову, што Богу не трэба ахвярнасць. Бог не хоча нашых ахвяраў. Толькі з гэтага сказу можна зрабіць такую выснову. Але калі бяром
Святое Пісанне комплексна і іншыя фрагменты Пісання, то пачынаем разумець, што карціна зусім па-іншаму выглядае. З аднаго боку, Бог гаворыць праз прарока ў пэўным моманце, што мне не патрэбныя вашыя ахвяры з жывёлаў, мне не трэба кроў быкоў і казлоў і цяльцоў. Таму што Бог кажа, гэта ўсё маё. Калі б мне нешта трэба было, я б вам бы сказаў бы. З аднаго боку, да, такім чынам, ўжо ў часы прарокаў Старога Запавету Бог паказвае сваё стаўленне да гэтай рэлігійнай практыкі, што не ў ёй сэнс усё-такі быў, а ў нечым іншым. А калі возьмем Новы Завет, то тэма ахвярнасці там даволі-такі моцна гучыць. Напрыклад, Хрыстос, пачнём з таго, што ён сваю дзейнасць публічную пачынае, што ён 40 дзён і 40 начэй на пустыні, нічога не есць, не п'е, он сам пачынае з вельмі ахвярнай паслугі. Пасля мы не раз чуем, як ён моліцца ноччу. Гэта таксама праяўленне ахвярнасці. Калі ўбогая ўдава кідае грош, гэта мала было, але Хрыстос заўважыў яе ахвярнасць, таму што яна ад сябе адрывала апошняе. Ён сказаў, заўважыў яе і сказаў, што яна кінула найбольш. Такім чынам Гасподь паказаў важнасць і ролю ахвярнасці. Калі наш Пан вучыць маліцца, дае прыклад, што чалавек прыходзіць і стукаецца і просіць дзень і ноч, пакуль яго не пачуеце. Гасподь дае прыклад такога чалавека і кажа, што так, хто просіць дзень і ноч, таго Отец пачуе. Гэта як прыклад настырнай малітвы. Калі вучні не спраўляюцца выгнаць духа, Пан Езус кажа, што толькі малітвай і пастом. Это ўсё праяўленне ахвярнасці. Можа, не ў даслоўным сэнсе, але гэта цана, которую трэба плаціць жыцці духоўным. Калі ў садзе аліўным Хрыстос моліцца, ён мае прэтэнзіі да апосталаў, таму што яны не змаглі чуваць хаця бы адну ноч. Памаліцца ўсю ноч яны не змаглі. Ім проста хацелася спаць, і Гасподь іх за гэта асуджае. І, напэўна, адзін з такіх, як па мне, адзін з такіх яркіх тэкстаў, на якія трэба звярнуць увагу, дзе Гасподь кажа, што ў Царства Божае трэба ўваходзіць вузкай брамай. Многія ідуць шырокай брамай, шырокай дарогай, але это шлях нікуды. Это попса, натоўпы, такое ўсё простае, это шлях некуды. І можна шмат разважаць, што значыць вузкая брама, што б это магло значыць. Напэўна, розныя вобразы можна тут уключыць, але адназначна гэта азначае, што гэта высілак, гэта змаганне, гэта барацьба, гэта ахвярнасць. І калі цэласна глядзець на Святое Пісанне, на ўсе гэтыя эпізоды і іншыя, іх будзе намнога больш, то тады разумееш, што не, перад Богам ахвярнасць, яна мае вялікае значэнне, якраз такі. На ахвярнасць Гасподь і глядзіць. Апостол Павел пра сваё жыццё скажа, пра духоўнае жыццё, бег свой скончыў. Многія з нас так жывуць увесь час у мітусні ў такой, у бегатні, это чыста мірское, дача, праца, быт, сябры, шашлычкі, туды-сюды. А Павел кажа пра жыццё духоўнае. Я бег свой скончыў. І такім чынам, перад Господам я не сумняваюся ні грама. Я часта бачу людзей, которые плацяць цану, змагаюцца, у іх нічога не атрымліваецца, у жыцці толкам нічога няма. Але калі я бачу, што людзі змагаюцца, ці за пазнанне Господа, ці за супраць сваіх грахоў, ці за нейкія важныя справы, калі людзі змагаюцца, мне адразу хочацца сказаць, гэта аплоціцца. Правільна, неправільна, робіце вы памылкі. Калі змагаецеся, гэта аплоціцца. У плане духоўным. І ўвогуле, гэтая ахвярнасць і высілак, гэта рыса не толькі рэлігійных веруючых, духоўных людзей, то ўвогуле чалавечая рыса, у которой Гасподь неяк прысутнічае. Камуністы, атэісты, которые шчыра верылі ў свае утапійныя ідэі, былі ахвярныя, на смерць ішлі. Можна захапляцца адвагай людзей, чыста самой гэтай рысай, такой
радыкальнай. І я перакананы, што ахвярнасць для Господа важная. І разам з тым мы чуем сёння: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Лічу, што это трэба разумець у кантэксце. Нягледзячы на тое, што ахвярнасць важная і вельмі важная ў жыцці духоўным, для Господа ўсё адно ёсць рэчы больш важныя, фундаментальныя, ёсць рэчы першасныя, альбо, інакш кажучы, расстаўляюцца акцэнты. Найперш, трэба пачуць, што для Бога важная міласэрнасць. Да, ахвярнасць важная, але праяўленне любві намнога больш базавае. І не выпадкова Христос кажа, што па любві пазнаюць, што вы вучні мае. Не па тым, якія вы ахвярныя, не па тым, што вы суткі моліцеся, а менавіта па любві. І па любві, па адсутнасці любві, многія расчароўваюцца. Глядзяць на хрысціянаў, на хрысціянства і бачаць, што да, праведныя, да, радыкальныя, а любві няма. І ў выніку людзі з Господам не сустракаюцца. Глядзяць і не хочуць такога. Таму што любоў, яна прываблівая. І любоў Господа, яна прываблівая. Христос быў, это мяне заўсёды здзіўляла, Христос быў характарны. Калі можна сказаць па-чалавечы, это быў характарны чалавек, а людзі к яму цягнуліся. Ён часам востра нешта мог сказаць, а людзі цягнуліся, таму што любоў праяўлялася. І вось гэтая рэч, яна важнейшая, чым ахвяра. Па любві будуць пазнаваць, што вы вучні мае. Это больш фундаментальнае і базавае. І ў Евангелі мы чуем толькі частку гэтага прароцтва Осіі, а першае чытанне нам паказвае яго трошку шырэй, і там гучыць даслоўна яно: міласэрнасці хачу, а не ахвяры, пазнання Бога, а не усеспалення. Паводле Осіі, который натхнёны, конечно, быў Богам, ён гаворыць, што для Бога міласэрнасць і пазнанне Бога гэта больш важна, чым ахвярнасць. Гэта першаснае. Калі мы ахвярнасцю хочам задобрыць Бога, гэта промах. Таму што пазнанне Бога это больш фундаментальнае. І разважаючы над нечым такім, над гэтымі словамі евангельскімі і Осіі, я падумаў пра цікавую рэч, што часам людзі, улічваючы, што ахвярнасць это сапраўды такая высокачалавечая рыса, што людзі часам здольныя на ахвярнасць. Атэісты здольныя на ахвярнасць, мама ў імя дзяцей сваіх здольная на ахвярнасць, у імя радзімы, патрыятызма людзі здольныя на ахвярнасць. То есть, да, это рыса высокая, такая высокай якасці, яна праяўляецца. І часам людзі, нават рэлігійныя, здольныя на ахвярнасць. Але Богу трэба нешта іншае, большае. І гэта пазнанне Бога. І можа быць, што людзі здольныя на ахвярнасць, а не ідуць у напрамку пазнання Бога. Я здзівіўся, чаму так дзеецца. Я згадаў шмат гісторый і зразумеў, чаму. Таму што пазнанне Бога – гэта пазнанне, што Ён думае. Гэта клопат пра Яго. І з гэтым будзе звязана змены ў тваім жыцці. Часта змены радыкальныя, вельмі радыкальныя. А ахвярнасць часта гэта ідэі, альбо нешта нам трэба. Калі нам нешта ад Бога трэба, мы гатовыя на ахвярнасць. Я сустракаў людзей, которые у іншыя дзяржавы едуць для таго, каб пагаварыць пра важныя для іх справы, каб за іх памаліліся, каб рашыць свае праблемы. Людзі здольныя ехаць з адной дзяржавы ў другую і плаціць немалыя грошы, каб рашыць свае праблемы. Але ў выніку яны зацікаўленыя сабой. І калі мы так зацікаўленыя сабой і нам трэба нешта ў Бога выпрасіць, людзі часам здольныя суткамі маліцца і пасціцца. І гэта немалая рэч, але Богу трэба нешта большае. А нешта большае – гэта пазнанне Яго і любоў, праяўленне любві. Это зацікаўленасць ім. Вот што для Господа важна. Вот што для Господа больш фундаментальна. І яшчэ адна рэч, которая мяне ў сённяшніх чытаннях уразіла нават больш, чым гэтыя, моманты, пра которые я разважаю з вами,
Гэта у Евангелии Христос кажа: «Пойдите, навучитеся», что значит «милосердности хочу, не ахвяры». Вот это слово «пойдите, навучитеся». Цікава, вучыцца чаму? Калі мы вучымся, вот я вучуся, напрыклад, шліфаваць дошку. Я маю вопыт пасля шліфавання дошкі. Вот я навучыўся, не ведаў, а навучыўся. Калі ідём у школу альбо універсітэт, мы таксама вучымся, таму што мы збіраем веды. Мы іх не мелі, цяпер маем. Мы вучымся. Вот чаму можна навучыцца у дадзеным эпізодзе? «Пойдите, навучитеся», что значит «милосердности хочу, а не ахвяры». Грецкое слово, которое тут уживается, оно по-разному перекладается, я проверил. И это не только «навучитеся», але таксама ў кантэксце «познайте», «разбярыцеся», «акунитеся», «проверайте», «доследвайте». Інакш кажучы, што хоча сказаць Христос? Больш-менш парафразуючы, карціна выглядае так. Мне гаварыць з вами пакуль што няма чаго. Вы пойдите, у сэнсе не будьте тут вот усе разом, у этом натоўпе, со мною, вы пойдите, застаньтеся один на один, сами с собой, с Богом. Вот пойдите и загрузитеся гэтай тэмай. Яна зразумелая. И габрэі, которые слухали Христа, многие з іх ведали дакладна пророка Осію. І гэты тэкст дакладна ведали, але з гэтых ведаў не вынікае яшчэ нічога. Чаму? Таму што табе трэба загрузіцца гэтымі тэмамі. Табе не трэба зараз каментары вялікія. Это нават кажу тым, хто зараз мяне слухае. Табе не трэба вялікія каментары. Табе не трэба чарговыя лекцыі на Ютубе. Мой комментар, в принципе, он постольку, поскольку. Вот возьми вот эту фразу, а лепш у тым контексте, у якім уживае пророк Осія. Вот возьми вот эту фразу и загрузися ў сур'ёз сам, один, без помощи іншых. Што эта фраза азначае? Калі Бог гаворыць, што для яго міласэрнасць важная, пазнанне Бога для яго важней, чым нашыя ахвяры. Похвалёны Иисус Христос.